Цапкала збірае грошы на арышт Лукашэнкі, а самога Лукашэнку збіраюцца прызнаць міжнародным тэрарыстам. Ну і тым часам у Беларусі працягвае развальвацца інфраструктура. Паважанае гаспадарства, добрый вечар. Зваць мяне Зміцер Міцкевіч. Вы глядзіце праграму без акрэдытацыі. І менавіта гэтыя тэмы мы будзем сёння абмяркоўваць разам з маімі калегамі. Сёння да мяне на праграму завіталі журналістка Белсату Алена Шабуня. Добрый вечар. Добрый вечер. Блогер, аўтар проекту «Белкраінец» Сергей Прохараў. Добрый. І дырэктар Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў Пётр Рудкоўскі. Дзень добрый, вітанне. Давайте пачнем, напэўна, з найбольш свежага і цікавага. Цапкала збірае грошы для сілавікоў, якія смогут арестовать Лукашенко, вырашиться арестовать Лукашенко. Смысл этой инициативы заключается в том, чтобы собрать достаточное количество средств и передать их в качестве вознаграждения тем представителям силовых структур или тем представителям гражданского общества, которые осуществят задержание и арест преступника номер один. Тут пытанняў адразу некалькі. Вось, па-першае, на што гэта рэальна разлічана? І самае такое вот цікавае, ці хопіць гэтай сумы? Ці сапраўды знойдуцца людзі, гатовыя менавіта за гэтыя грошы здзейсніць вось гэты геройскі учынак? Сергей, як думаешь? С точки зрения идеи, это очень крутая история, вот потому что это кажется такой провокацией в самом хорошем смысле этого слова, потому что это не столько такой вот финансовый ход или, может быть, ход, который рассчитан на какой-то результат, нежели такая вот провокация, которая спровоцирует у сами знаете кого такое ощущение, что постоянно у него кругом где-то враги. И вот с этой точки зрения это как-то больше человека дестабилизирует, да, когда кругом и так он очень так настороженно относится, все уверены к своему окружению, а здесь у него создается дополнительное давление. Очевидно, я думаю, для большинства белорусов, что состояние приближенных к Лукашенко генералов и как минимум членов Совбеза, оно достаточно большое, да, но мне кажется, все равно никто в здравом уме и памяти, понимая, что сейчас происходит на фоне, не откажется от такого приятного подарка, тем более понимая, что весь белорусский народ за это скажет автору, который откликнется на эту просьбу, так скажем, и выполнит ту историю, которая, собственно говоря, предусматривается для получения 11 миллионов евро, получит от белорусского народа, мне кажется, только хорошие какие-то позитивные эмоции и, в принципе, будет восприниматься как минимум не врагом народа, а как минимум помощником правильного, нужного и важного процесса, который соответствует окружающей реальности. Алена, як думаешь, атрымаецца назбіраць у Цапкалы гэтую суму? Маё меркаванне, што гэтую суму беларусы з лёгкасцю назбіраюць, нягледзячы на тое, што эканамічны стан кожнай сям'і пагаршаецца з кожным днём, але успомніце хаця бы тых людзей, якія выходзілі ў жніўні, у верасні на вуліцах. І я думаю, што яны скінуцца не проста па 1 еўра, а многія аддадуць і 100 еўра, а хтось і ўвесь свой заробак, і 200, і 300 ахвяруе на такую справу, бо ён будзе разумець, што калі ён зараз крышачку пацісне свой бюджэт сямейны, то гэта праз хуткі час яна просто вернецца, сторыцца, і не толькі для яго, а для шматлікіх беларусаў. То я думаю, што такую суму назбіраць нескладана. Яшчэ адно важнае пытанне ў гэтай тэме: а якія сілавікі пагодзяцца на дадзеную просьбу? Беларускія ці хутчэй нейкія замежныя, расійскія, напрыклад? Таму што зноў жа падобная сума можа зацікавіць спецыялістаў па падобных аперацыях з розных краінаў. Пётр, як вы думаеце? На дадзены момант не бачу магчымасці спрагназаваць, што якія-колечы сілавікі на гэта пагодзяцца. Гэты план можа спрацаваць у 2 выпадках. Першы выпадак гэта калі сістэма пахіснецца чарговы раз. Тады калі магчыма на фоне эканамічнага заняпаду не будзе чым плаціць сілавікам і будзе наспяваць унутры іх незадавальнення.
Карацей кажучы, што-кольвек, што будзе азначаць сімптомы паслаблення, хістання і паслаблення асабліва кантролю. Гэта адзін выпадак. Другі выпадак гэта калі унутры сілавых структураў незалежна ад гэтага стымула сфармулюецца групоўка, которая будзе гатовая рызыкнуць. Сума вялікая, але можна яе павялічыць яшчэ там до 50 мільёнаў. Гэта аўтаматычна яшчэ не спародзіць жадання у сэнсе такой волі і веры ў тое, што гэта ўдасца ажыццявіць. Гэта кампанія, это ўсе разумеем, страшэнна рызыкоўна. Калі спадар урад, той сілавік, который з генеральнага штабу просто сфотаграфаваў этот дакумент па маральных прычынах, без матэрыяльнага стымула, як з ім жорстка расправіліся. Это просто можна уявіць, калі гэта за грошы, за вялікія грошы хтосьці пачне спрабаваць здзейсніць вот такі замах, но гэта страшэнна, тут рызыкі просто неймаверныя. Вот, поэтому тут у ситуации адноснай стабильности режиму и отсутности еще додатковых стимулов, там, морально, профессийных, конъюнктурных, не знойдутся те люди, которые захочут нечто такое сделать. Тем не меньше, это еще не означает, что компания там кепская, я згоден тут с Федором Сергеем, это у таким плане провокации, у плане мобилизации, у плане створения додатковых головоломок для режиму, так, оно мае певне значение. Ось, інакш кажучи, чергова там задачка, черговий головний боль додається ось у списі, значить, ось представників режиму. Там все ж таки нейка чергова ризика з'являється. Вот. Але тут одночасово другий момент, це так само і мобілізує прихильників Лукашенка. Так само треба брати під увагу. Консолідація силового блоку, того, який по оппортунистських причинах, ті інших причинах зостається лояльним до Лукашенка. Тому тут є шмат нюансів, шмат плюсів, мінусів і так далі. Але так, підводячи баланс, це акція у цілому, цікава, так скажемо. Сергей, по-твоему, як можна увогуле ўплываць цяпер на пазіцыю баевікоў Лукашэнкі? То бок, вось якія аргументы можна знайсці, каб гэтыя людзі хаця б уяўлялі сабе, якая будучыня іх чакае, таму што, здаецца, пакуль вось там няма разумення таго, што нейкія змены ўвогуле будуць адбывацца. Сейчас ситуация таким образом складывается, что в принципе они сами, никто лучше, чем они сами, против них не работает. То есть, условно говоря, нам все, что остается, это, грубо говоря, в том числе, чем мы и здесь занимаемся, да, освещать эту ситуацию, дополнительно давать ей какую-то медийную огласку. Главный катализатор вот этой ситуации, которая не играет на пользу режима, как раз-таки получился, как раз-таки сам собой представил этот сам режим. То есть нам остается только, как бы, грубо говоря, это все освещать, и все. Нам не нужно, как они всегда говорят, что мы что-то передергиваем, придумаем. Нам достаточно просто показывать и на дополнительную аудиторию распространять то, что они делают. Потому что сегодня абсолютно весь мир видит, что происходит, и для него не нужно никаких дополнительных журналистских приемов, никаких там переигрываний, передергиваний и вытягиваний слов из контекста для того, чтобы достичь результата позитивного, о котором мы сейчас говорим. Достаточно просто, просто пересказывать события, которые происходят, даже последнюю неделю. Этого уже достаточно. Еще очень важный момент по поводу того, кому это может быть выгодно, и по поводу выгодополучателей возможных со стороны Российской Федерации. Здесь, да, это очень интересное замечание, потому что, скорее всего, кто-то может появиться с той стороны, учитывая, что как-то слишком очевидно выгодно эта ситуация вся выглядит выгодной для Кремля, потому что Лукашенко после этого события попадает в еще большую зависимость от Москвы.
Поэтому наверняка может найтись какой-то товарищ в погонах ФСБ, который может, так скажем, претендовать на эти 11 миллионов. И возвращаясь к выгодополучателям возможным со стороны белорусской, скорее всего, может быть, даже если там такой человек появится, то он будет и не уровня господина Урада, да, и не уровня кого-то из Совбеза. Возможно, это будет какой-то человек, который чуть-чуть ниже находится, но имеет доступ к определенной информации и уже, наверное, адекватно мыслит, но просто понимает, что немножко пока ему сложно из этой ситуации вырваться. То есть эти деньги как бы станут и дополнительным стимулом для того, чтобы с этой ситуации вырваться, и он немножко и совесть перед собой очистит. Потому что вот эти люди, которые находятся слишком близко к Лукашенко, да, они слишком в такую позицию загнаны, что даже если они пойдут на такой поступок, и даже как-то они попытаются себя реабилитировать, но вряд ли кто-то из нас не будет их ассоциировать с режимом. А вот как раз эти условные серые кардиналы, которые под вот этими товарищами из Совбеза, они не, так скажем, засвечены в плохом смысле, и они вполне возможно среди своих рядов могут иметь достаточно адекватных, разумных людей, которые этот видеоролик господина Цепкала воспримут вполне серьезно. И, возможно, попытается помочь, скажем так, достижению результата, который Цепкало поставил перед этим роликом. Я думаю, што нават у Беларусі знойдуцца людзі, якія проста паквапяцца на гэтыя грошы. Бо і нават калі вот сябры казалі, што яны вельмі такія забяспечаныя прыбліжэнні Лукашенка, але звычайна у такіх людзей, у якіх няма маральных якасцяў, у іх колькі б грошай не было, колькі б багатства не было, ім просто ўсё гэта мала, мала і мала. І таму я думаю, што нават можна чакаць, што гэта блізкае яго прыбліжэнне, яны могуць гэта здзейсніць. Я б тут не выключаў адзін вельмі важны фактар, гэта перакрыжаваны кантроль. Таму што ў нас практычна ўсе гэтак званыя сілавыя структуры кантралююцца адна адной, і аднаго супрацоўніка можа кантраляваць 4 інстытуцыі. То бок, вось гэта вельмі важны момант, які якраз такі мае на ўвазе тое, што дзеянне аднаго чалавека тут хутчэй немагчымае. То бок у такім выпадку дзеля рэалізацыі нейкага падобнага плану, нават не непасрэдна гэтага, мусіць быць змова нейкіх асобаў, якія будуць прадстаўляць розныя структуры, якія будуць проста мець магчымасць выключыць вось гэты перакрыжаваны кантроль. Але складанасць у тым, то што вось з-за гэтага кантроля яны якраз такі паміж сабой дамаўляюцца вельмі і вельмі дрэнна, нават у звычайных справах. Таму вось тут все-таки гэты фактар, ён грае не на карысць дадзенай тэорыі, то бок дадзенай прапанове. Таму мне здаецца таксама, што вось тут я пагаджуся з Сергеем, што это хутчэй псіхалагічны ціск, но але ў любым выпадку для саміх беларусаў, я думаю, это яшчэ адна нагода таксама вот пазітыўна падумаць пра будучыню, ну і таксама парадавацца, напэўна, за вот калі гэтыя грошы збяруцца, за тое, як беларусы аператыўна рэагуюць на разнастайныя такія просьбы. Ну вось гэта таксама будзе паказнікам, як гэты збор будзе праходзіць і хто ў яго впішацца. Добра, мы едзем далей, закранулі ўжо тэму тэракта з боку рэжыму Лукашэнкі. Ужо шмат чаго на гэтую тэму сказана, ужо шмат дзе гэта абмеркавалі, але мне здаецца, варта тут спыніцца на некалькіх момантах. Па-першае, шмат інсінуацый, што гэта нібыта план расійскіх спецслужбаў. Вось тут я, напрыклад, прынцыпова не згодны, таму што выглядае з майго пункту гледжання якраз, што гэта менавіта беларускі КДБ вырашыў урэшце даказаць сваю там вот профпрыдатнасць, таму што вельмі шмат было сказана аб тым, як яны збіраюцца знаходзіць праціўнікаў рэжыма за мяжой, і трэба было нейкім чынам прадэманстраваць вынік. Ну і вось яны прадэманстравалі. Пётр, вы сапраўды пагадзіцеся з гэтай думкай, ці все-таки вы думаеце, што роля Расіі тут можа нейкая быць? Тут пытанне не ў тым, ці роля можа быць нейкая ці не, толькі пытанне ў тым, ці Кремль быў ініцыятарам гэтага, ці толькі каардынатарам. Тое, што Москва была пастаўлена ў вядомасці, што хутчэй за ўсё аказвала і прафесійную дапамогу ў плане вось сачэння Пратасевіча і ў плане такога прыкрыцця, такога заплеча
на этапе ўжо вось гэтых наступстваў, ну, то гэта для мяне відавочна. Тут по некалькіх прычынах. Па-першае, каб ажыццявіць гэтую аперацыю, тут патрэбны былі таксама і спецслужбы расіянаў, каб высачыць Пратасевіча. Па-другое, Кремль меў свае інтарэсы наконт такіх асобаў, як Пратасевіч, менавіта тое, што ён быў ваенным фотакарэспандэнтам вайны на Донбасе, але там для іх гэта мало там іграе ролі, ці ён актыўна ваяваў, ці проста інфармацыйна ваяваў, але так для Крамля гэта азначае, што ён проста ваяваў супраць Расіі. Такім чынам, на баку вот гэтых украінцаў, которых там прынята лічыць, ну, ведаем, кім лічыць там. Ну і па-трэцяе, выйгрыш, который тут несумневна у большай ступені выйгрывае Кремль, чым сам Лукашенко, у тым плане, што Лукашенко ўжо просто цалкам ізаляваны ад вакольнага свету, ён просто цалкам залежны ад Расіі у большай ступені, і поэтому тут магчымасці далейшых дзеянняў, там уплывання на Лукашенко значна павышаюцца. Наконт Кремля я б тут заўважыў адну вельмі важную рэч. Таму што пакуль ад закрыцця беларускай паветранай прасторы больш за ўсіх страчвае менавіта Расія. Таму што паводле статыстыкі менавіта яе кампаніі в большай ступені карыстаюцца беларускай паветранай прасторай. І таму цяпер, калі беларуская паветраная прастора всім махае ручкай, атрымліваецца, што менавіта гэтай кампаніі в большасці сваёй будуць вымушаны шукаць нейкія абхадныя шляхі, і гэта даданыя выдаткі. Зноў жа, гэта проста ўсё цягне за сабой незручнасці. Плюс пачулі мы сёння пра магчымасць моцных санкцый нават там да спынення транзіту газу, напрыклад. Гэта таксама ўсё не будзе вельмі падабацца актарам у Крамлі. Алён, як ты думаеш, вось гэтыя ўсе рэчы зараз выключуць больш пытанняў у Пуціна да Лукашэнкі, і самае галоўнае, ў якім ключы можа цяпер весціся гэтая размова менавіта пасля такой рэакцыі Еўрапейскага Саюзу? Ну, маё меркаванне проста гэтай сітуацыі, яна выбіла, я думаю, шмат каго з калеі. Я думаю, менавіта нават тыя, хто гэта прыдумляў, яны не ўлічылі усе наступствы гэтай сітуацыі. Лукашенко, калі гэта ён адзін рабіў, калі гэта без дапамогі, так скажам, асабістай Расіі, і калі ён гэта рабіў ці з дапамогай, тут ужо розніцы няма. І ён думаў, што ізноў яго выхадкі проста праглынуцца, ён зробіць тое, што ён хоча, і ўсе на гэтым замоўкнуць, паспачуваюць, выкажуць свае нейкія там незадавальненні, і ўсё на гэтым. Я думаю, што ён ніяк не чакаў вось такой рэакцыі, сусветнай рэакцыі, што адрэагавалі амаль усе. І што зараз і як будзе рэагаваць Расія, ну, мне складана сказаць, але я думаю, што ні Беларусь, ні у прыватнасці Лукашенко, яго атачэнні, ні беларусы, ні Расія і расіяне ад гэтай сітуацыі яны не выйгралі пакуль што. Вядома, што мы чакаем, каб стала лепш, што нейкія моманты трэба перажыць, што нейкае пагаршэнне, і вось зараз мы чуем, што некаторыя там перажываюць, што вось адпачынак як і гэтак далей, але калі вот гэта сітуацыя не закране большасць людзей, то у Беларусі, ну, яно не зрухаецца з месца, вот эта сітуацыя. Але гэта сітуацыя, я думаю, што яна толькі будзе на карысць у рэшце рэшт беларусам, што яны таксама большасць іх будзе казаць, што ну так, это мяне каснулася. А дагэтуль яны казалі, што не, я там або пасярэдзіне, або ні на якім баку, я палітыкай не цікаўлюся, мяне гэта не тычыцца, у мяне вось ёсць праца, але ну, вот на гэтай сітуацыі я думаю, што яны ўсё ж такі больш людзей так схілі да таго, каб яны думалі, што ну не бывае чалавек, каб ён жыў сам па сабе і не адносіў сябе ні да якага боку. Ну не бывае там, або ты на баку добра, або ты на баку зла.
Посередине, ну, не может такое быть. Бо и на вот той же Библии написано, что коли ты не робишь добро, то ты в вынику ты робишь дрэнное, автоматично просто. Ты не можешь быть посередине. А тут эта ситуация такая просто ну, жахливая ситуация, то, что Лукашенко зрабіў, и то, что зараз робится с Протасевичем, невядома, где и что, и ці жывы ён зараз, и в якім ён стане. Просто ну, вот это белорусам ну, праглынуць это просто немагчыма ўжо вот і гэта праглынуць яшчэ чарговыя вот здзекі. Яшчэ одно вельмі цікавае наступство, тое, што Украіна заяўляе пошуку новай перамоўнай пляцоўкі па Донбасе. А памятаеце, апошнія некалькі гадоў круцілася такая цудоўная шарманка «Беларусь – донар стабільнасці». Цэлыя інстытуцыі былі, якія гэтую шарманку круцілі, якія прамавалі гэты фэйкавы тэзіс, якія расказвалі аб тым, як Лукашенко там вось зараз тут спрыяе стабільнасці ва ўсходняй Европе. А тут вось бабах і калі ласкава. Спадар Пётр, як думаеце, вось гэтая сітуацыя сапраўды можа выключыць рэжым Лукашэнкі з ўсіх гэтых міжнародных ініцыятываў і увогуле не спрыяць яго далейшаму ўдзелу в нейкіх падобных перамовах? Гэта відавочна так. Тут Беларусь у якасці месца для перамоваў гэта фактычна ўжо выключана на доўгія гады. Ну, але там, вяртаючыся да гэта першапачатковага тону, значыць, таго, што гэта рэкламавалася ў якасці Беларусь, у якасці там донара стабільнасці і так далей. Ну, на той час, ну, сапраўды, Беларусь выглядала даволі такім стабільным месцам і не было асаблівых там сімптомаў таксама унутранага крызісу. Дарэчы, вось ужо ўзгадвалі мы пра расійскія медыі, і яны якраз некаторыя ўжо вельмі здорава так пераабуліся. Шмат хто ўжо наўпростава наязджае на Лукашэнку і кажа, што патрэбна там як мага хутчэй гэтае пытанне вырашаць. Пра што гэта сведчыць, Пётр, як думаеце? Пра Лукашэнку наязджалі ўжо з даўніх часоў. Там інтэнсіўнасць была рознай. Скажем, так як цяпер наязджаюць на Лукашэнку, ну, гэта яшчэ слаба ў параўнанні з тым, што было ў 2010 годзе. Тады гэты выпуск там серыяла «Крёстны бацька», ну, это быў проста наездам, ну, вельмі жорсткім. Вось, значит, на Лукашэнку там наязджаюць яны і па тактычных прычынах, і па прычынах выражэння свайго ўласнага меркавання. Ну, што я тут маю на ўвазе, у сэнсе, што некаторыя сапраўды шчыра крытыкуюць Лукашэнку, таму што проста іх дастала па тых ці іншых прычынах. Там маленькая частка па ліберальных прычынах, але большая частка па імперска, як там сказаць, шавіністычных прычынах, у сэнсе, што Лукашенко занадта дазволіў тут нацыяналістам так званым там разгуляцца Беларусі. Па гэтых прычынах Лукашенко там нічога кепскага ніхто не бачыць у тым, што мацней ці слабей там крытыкуюць яго. Вось, ну, але, канешне, тут устае пытанне гэтай альтэрнатывы. Надалей Лукашенко застаецца меншым злом для расіянаў. Той праект з прарасійскай партыі, там гражданская ініцыятыва «Саюз», яна цяпер выглядае, што ўвогуле такая мёртвая. Здавалася б, што калі ў такі перыяд павінна проста прарасійская сіла расквітнець. І цяпер вот добры такі час, каб там Лукашенку ціснуць там наконт канстытуцыйнай рэформы і так далей, каб на месца яго плаўна увайшла гэтая прарасійская сіла. Ну, але там па розных прычынах, відаць, па такіх маральна-ідэйных прычынах проста гэта зусім не ладзіцца. Калі мы кажам пра нейкую вось гэтую прарасейскасць, калі мы кажам пра магчымасць ціску Пуціна на Лукашэнку нават у гэтай сітуацыі, мы тут забываемся пра адзін вельмі важны фактар. Пра беларускае грамадства, якое якраз цяпер Расія ўспрымае ўжо далёка не настолькі пазітыўна, як гэта было раней. Алёна, вось па-твойму, сапраўды цяпер бачны гэты больш
пра беларускі, я нават не кажу пра еўрапейскі, хаця пра беларускі настрой людзей вось з таго, што ты бачыла нават у звычайным жыцці. Ну, зразумела, што так як раней, напрыклад, ну, раней і беларускую мову ты чуў радзей. Пасля жнівеньскіх вот, сітуацый, пасля жнівеньскай, у паўсядзённым жыцці шмат, большасць людзей, яны калі вот, чуюць беларускую мову, яны ў адказ пераходзяць. І там яны як бы кажуць, што ой, я дрэнна размаўляю, я разумею, я чытаю кніжкі, там, але яшчэ не магу так у паўсядзённым жыцці размаўляць на беларускай мове. Это бачна, што людзі больш імкнуцца да беларускай мовы. Это, я думаю, што шмат чаго вот, варта. Потым у вёсках, калі ездзіш туды, размаўляеш з людзьмі, яны расказваюць пра свае праблемы, і ніхто з іх ні разу вот, у большасці сваёй я не чула, каб хтосьці сказаў, вот Расія нам дапаможа. Это я чула толькі такое, што чакаюць дапамогі ад Расіі, ад адной супрацоўніцы ўпраўлення ўнутраных спраў, следчыя. І яна сказала, я чакаю, каб хутчэй нам Расія дапамагла, это яшчэ было ў верасні. А так, звычайныя людзі, яны, не, мы будзем сябраваць з Расіяй, з Украінай, з Літвой, Латвіяй, Эстоніяй, але мы хочам быць асобнай дзяржавай, мы асобныя, мы не такія. І нават у нас тая ж рэвалюцыя і шлях да перамогі, ён не адбываецца так, як у Польшы, напрыклад. Ён не адбываецца так, як у Украіне. Ён не адбываецца так, як у Прыбалтыцы. Ён іншым шляхам ідзе. Бо беларусы, ну, яны адрозніваюцца. Як бы там хто не казаў, што мы там браты з рускімі, не, мы не такія, мы іншыя. І таму я думаю, што ну, вот, гэты час, за гэты год беларусы да сваёй беларускасці яны зрабілі вялікі крок. І я думаю, ўжо зваротнага ўжо шляху няма, не будзе такое, як вот было 10 гадоў, 20 гадоў, як пачалі заціскаць зноў, толькі аджылі беларусы і пачалі заціскаць, то я думаю, што гэтым разам ужо не ўдасца это зрабіць. Вось у гэтым месцы можам перайсці да лакальных справаў. Тут мы бачым, што практычна на працягу тыдні в Беларусі абрынулася 2 масты. Прытым, што ўвогуле вось за апошні час з гэтымі мастамі шмат цікавых гісторый адбывалася. Агулам, пра што гэта сведчыць, Сергей? Ну, немножко предыдущие темы раскрывает, мне кажется, вот ту, которую мы подняли сейчас. Потому что когда государство, в том числе и финансово, направляет все усилия, да, на так называемую охрану национальной безопасности, то бишь расправа над неугодными политическими оппонентами, когда все деньги сосредоточены на силовом аппарате, на котором именно сейчас режим Лукашенко действует, соответственно, на мосты, на инфраструктуру и на какие-то такие вот нормальные вещи, которые обеспечивают полноценное функционирование государства, денег не остается. То есть это, мне кажется, в том числе следствие того, что финансирование и так пострадавшего белорусского бюджета перенаправлено сейчас в основном в сторону как раз-таки сохранения стула под посиневшими руками. И как следствие мы имеем не поддержку, условно говоря, банальных каких-то инфраструктурных вещей. И как следствие вот этого мы имеем вот такую вот череду разрушения, о которых вот сейчас ты сказал. Алёна, а як агулам вось сітуацыя з інфраструктурай у рэгіёнах? Таму што я нават з таго, што я памятаю сваіх візітаў у Мазыр, ну вось ремонт дарог я не магу прыпомніць за апошнія гады. То бок агулам было бачна, што інфраструктура з кожным годам пагаршаецца і пагаршаецца. Гэта проста ў мяне такое ўражанне ці сапраўды так ёсць? Калі казаць пра Беларусь як пляцоўку стабільнасці, то толькі можна сказаць як стабільнасць разбурання ўсяго. Куды ты не глянеш, вот куды ты не поедешь. Крышачку далей, напрыклад, ад Віцебска ад'ехаць. Ну, у Віцебску больш-менш нармалёва, так это, ну, пасярэдзіне, у цэнтры горада. Але столькі праблем, і колькі мы пахадзілі па кабінетах аблвыканкама, гарвыканкама, і проста вот тысячамі подпісы насілі аб вырашэнні надзённых праблем, якія тычацца большасці людзей, якія трэба вырашаць. Але это для чыноўнікаў, як бы, ну,
Для іх не існуе гэтых праблем, якія існуюць для звычайных беларусаў. А калі ад'ехацца крышачку далей, за межы Віцебска, у любы раён ты прыязджаеш і проста жах, і нават той жа Глыбоцкі раён. Апошнія гады закрываюцца ў такіх вёсках, я б сказала, што немалых вёсках закрываюцца школы, а гэта ўжо апошнія былі установы, дзе была праца. Напрыклад, узяць Зябкі. Это цэнтр, такі адзін з такіх немалых цэнтраў вёсак. Вялікая вёска была. Там ёсць чыгуначны вузел. То чыгунка это шмат чаго таксама варта. Там былі прадпрыемствы, там працавалі людзі, былі крамы, пошта была, школа вялікая была, дзіцячы сад быў. На сённяшні момант закрылі ўсё, засталася адна маленечкая крама і застаўся адзін, яшчэ працуе эта чыгунка, там цягнікі спыняюцца, але ўжо няма такой напружанасці. Я ўжо зараз не ведаю, якія засталіся прадпрыемствы, ці ў Віцебску, ці дзесь, можа, яшчэ Нафтан, і то зараз жа вялікае пытанне з тым, это быў адзінае прадпрыемства Віцебскай вобласці, якое давала прыбытак. І, конечно, грошы, адкуль іх браць грошы? Але калі ты паглядзіш на закупы, на тэндеры у раёнах, паглядзіш, на што яны трацяць, яны купляюць сабе новыя машыны, каб начальнікі і там нейкія чыноўнікі ездзілі. На гэта ў іх грошы ёсць. Вот эта стабільнасць разрушаць усё, разбураць краіну, разбураць кожную сферу. І я не ведаю, якая яшчэ сфера у нас ёсць. Медыцына возьми, разваленая. Адукацыя, там шмат чаго такога творыцца, просто, это асобныя тэмы, аб якія трэба размаўляць. І кожная прамысловасць таксама. Не ведаю, што там яшчэ ёсць. Газавая служба у нас яшчэ працавалі, электра, аблвыканкам, УВД, ўсё. Той, што працуе, а ўсё астатняе разрушана. Это вот стабільнасць такая на разрушение. Здесь, в принципе, проблема в том, что как таковой, что у нас нету вообще никакой власти, кроме одного человека, да, формально. Поскольку у нас местная власть, как и любая, там, условно говоря, назначается, да, а местные выборы вообще предполагают того, что депутат, мало того, что зарплату не получает, так он еще, условно говоря, представительный, скорее, властью является, чем там законодательной, да, условно говоря, местной власти нет заинтересованности и нет никакой абсолютно прямой выгоды в том, чтобы улучшать как-то инфраструктуру города и, в принципе, как-то свой регион. Это раз. А во-вторых, даже если бы она была, у нас еще одна большая проблема, которая здесь вот ко всему приводит о том, что вот Алена говорила, это же централизация капитальная. Даже если бы человеку было бы, условно говоря, у него бы была власть, он условно понимает, что он развивает свой регион, после этого что-то прибыльное, что происходит в его регионе, уходит в Минск, а потом уже Минск решает, куда, что и кому отдать. То есть, условно говоря, в итоге мы получаем несколько райцентров, которые там абсолютно там производят по выгоде разные вещи, а получают, например, одно и то же. Ну, а к слову, вообще регионах и их положение, господи, даже не в плане там областных центров. Мы от Минска можем отъехать на 20 километров, там, например, в Дзержинск и посмотреть, насколько большая разница, да. То есть во время какой-то там интереса и активности парламентской кампании 2016 года я как раз объезжал весь вот Минский регион, и я ужаснулся, действительно, видя своими глазами, насколько абсолютно трэш происходит буквально за 15-20 километров от Минска, даже не от облцентра, например, Витебска, да, или Гродно, или Гомеля. Спадар Пётр, увогуле, як вось гэта ўсё цяпер будзе ўплываць на настрой грамадства? Мы можем казаць, што вось все гэтыя рэчы, яны будуць толькі паступова накаляць сітуацыю і яны будуць прыводзіць да чаго? Што людзі будуць самі больш мабілізавацца і разумець, што ім патрэбна самім уплываць на сітуацыю, альбо гэта будзе вось нейкі такі дэпрэсняк, як думаеце? Тое, што амаль напэўна здарыцца, но цяпер ужо здараецца вельмі выразна і ў будучым гэта будзе паглыбляцца, гэта дэпрафесіяналізацыя кіравання.
доўгі час ну, беларуская сістэма так яна была аўтарытарная, так была вельмі сур'ёзная праблема вот з тым, на што Сергей звярнуў увагу, праблема стымулаў, у сэнсе, што на месцах мясцовыя ўлады не зацікаўленыя былі, каб праяўляць ініцыятыву. Бо, па-першае, ініцыятыва ў лепшым выпадку яна не будзе ацэнена кіраўніцтвам, ну, а яны ж падсправаздачнае кіраўніцтва вышэй, не перад народам. Не народ выбірае толькі вышэйшыя чыноўнікі. А ў горшым выпадку гэта ініцыятыва можа пакарацца. Ты можаш не спадабацца, і з-за гэтай ініцыятыўнасці там цябе пачнуць правяраць, 10 там кантрольных органаў прыедуць і абавязкова нешта знойдуць. Лепей увогуле не праяўляць лішнюю ініцыятыву. І вось гэтая праблема так была. Тым не менш функцыянаванне дзяржаўных органаў яно ў цэлым, таксама ў міжнародных рэйтынгах не было кепскім. У межах такога вот загадана, выканана у такой сферы пазапалітычнай, там, дзе не асабліва не звязана з палітыкай, там функцыянаванне дзяржаўных органаў на такім цалкам нядрэнным узроўні да гэтага часу было. Цяпер сітуацыя такая, што адбываецца адток, сур'ёзны адток прафесіяналаў, там тэхнакратаў, тых, которые вот валодаюць такім ноу-хау, ведаюць, як зрабіць нешта, як эфектыўна зрабіць, як арганізаваць пэўныя рэчы. Вось, і тут, ну, значыць, паляпшэнне менеджменту, конечно, не выпадае жадаць. Наколькі гэта выльецца ў такі сур'ёзны крызіс менеджменту? Ну, тут складана гэта прадказаць. Але, напэўна, носіць гэты крызіс, цяперашні крызіс, палітычны крызіс увесь час вісіць у паветры, і гэта хутчэй за ўсё пытанне часу, калі гэта выльецца ў эканамічны крызіс, яно, канешне, тут не паспрыяе сітуацыі. Ну і, канешне, па меры паглыблення там эканамічнага крызісу і дэпрафесіяналізацыі кіравання, ну, канешне, спадзявацца на добрыя настроі ў грамадстве там не выпадае. Вось, канешне, да пары да часу таксама людзі схільныя там адаптоўвацца, там, бо ёсць рызыкі, ёсць там страх, ну, цалкам элементарна. Вось, ну, але гэтыя фактары, яны вельмі такія нестабільныя, трохі як пружына, там, заціскаеш, яна у любы момант проста можа выстраліць вельмі нечакана і вельмі жорстка. Вось на гэтай цікавай ноце мы, паважанае спадарства, і скончым сённяшнюю праграму, ды развітаемся з нашымі цудоўнымі спікерамі. Вось ведаеце, гэтыя разбураныя масты зараз выглядаюць вельмі сімвалічна, таму што менавіта рэжым Лукашэнкі зараз якраз і паліць масты як ва ўнутранай, так і ў знешняй палітыцы. А таму нам застаецца толькі браць ініцыятыву ў свае рукі, каб у патрэбны момант выстраліць, як тая самая пружына. Вы глядзелі праграму без акрэдытацыі. З вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару і добрых выходных.